беларусаў пагоня тэрору, каб сапраўды стварыць такі негатыўны імідж. І мы зараз з гэтым рэальна сутыкнуліся. І прашу ўспрымаць гэта менавіта так, як дзеянні рэжыму спецслужбаў, як Беларусі, так і Расіі супраць тых людзей, якія ўзялі на сябе адказнасць быць гатовымі да барацьбы. Для нас вельмі важна таксама ўступаць у план перамога. Гэта я, конечно, кірую перадусім на наших беларусаў, які ў Беларусі, але таксама і для вас. Мы павінны рыхтавацца дзеля гэтага. Мы павінны ўзмацняць ціск. І тут пытанне таксама да наших партнёраў у Европе і Злучаных Штатаў Амерыкі. Наколькі яны гатовы, па-першае, прыняць для сябе адназначнае рашэнне, што незалежная Беларусь – гэта вартасць, каштоўнасць, якой гандляваць нельга. Гэта тая фактычна пазіцыя, якая не падлягае дыскусіі. Беларусь павінна быць незалежнай еўрапейскай дзяржавай. І калі яны за гэта гатовы таксама змагацца, нам дапамагаць, то мы лічым, што нарэшце яны будуць прыцягваць да крымінальнай адказнасці як самога Лукашенка, так усіх яго прыхільнікаў, усіх, хто яму дапамагае. Бо ўжо 2 гады мы дабіваемся адказнасці па універсальнай крымінальнай юрысдыкцыі тых, хто гвалтаваў беларусаў. На жаль, гэтай справы ўсе перапынены, але вось знаходзяцца ў працэсе. Хопіць працэсу, патрэбны вынікі. Вынік – гэта міжнародны трыбунал па злачынствах супраць чалавечнасці, які зрабіў Лукашенка. Вынік – гэта міжнародны трыбунал па злачынствах ваенных, які зрабіла Расія, і дзе павінна быць прозвішча Лукашенкі і ўсіх яго міністраў, Крэніна, Церцеля і гэтак далей. Бо яны таксама адказны за тое, што зараз пагібаюць украінцы. І гэта мы чакаем ад нашых еўрапейскіх партнёраў. Мы не здамося і будзем гэтага дабівацца. Вось што я хацеў да вас данесці. Я думаю, што вельмі важна разумець, што мы памятаем, мы не забудземся, але важна разумець, як мы дойдзем да гэтых пераменаў. Калі мы будзем разам, калі мы будзем аб'яднаныя, калі мы будзем гатовыя да дзеянняў, я перакананы, што перамены, яны бліжэй, чым нам сёння здаецца. Жыве Беларусь!